Прывітанне, сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. Ну, як я звычайна кажу, гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя – ці сапраўды варта не зліць дзеда і прасіць захад адмяніць некаторыя санкцыі. Удзельнікі сённяшняй дыскусіі лідар беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталій Ромашэўскі. Прывітанне. І палітолог Дмітрый Балкунец. Добрый вечар. Добрый вечар. Коротка, іхняе меркаванне можна акрэсліць так. Цяпер большасць санкцый дзейнічаюць супраць простых беларусаў. Магчымасць для беларускіх грамадзян атрымаць візу, свабодна падарожнічаць, вучыцца, працаваць, весці бізнес у еўразвязе павінна стаць адным з галоўных прыярытэтаў для дэмакратычных сілаў, заяўляе Віталій Ромашэўскі. Ва ўмовах, калі ў Беларусі ідзе грамадзянская вайна, маральны абавязак кожнага свядомага чалавека прымаць актыўныя дзеянні, накіраваныя на дэмантаж дыктатуры. Ніхто не дапаможа вызваліць палітычных вязняў і спыніць тэрор Беларусі, акрамя саміх грамадзян, заяўляе Дмітрый Балкунец. Ну і перад пачаткам дыскусіі давайце паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Беларуская апозіцыя ў тупіку. Да такой высновы прыйшлі айчынныя аналітыкі Артём Шрайбман, Рыгор Астапеня і Евгения Сугак у размове на YouTube-канале «Часікі тікаюць». На думку кіраўніка беларускага аддзелу Chatham House Рыгора Астапені, дэмакратычным сілам варта выставіць свайго кандыдата, а таксама зрабіць усё магчымае, каб спыніць рэпрэсіі. Паводле Артёма Шрайбмана прапанаваная стратэгія укладаецца ў канву не злаваць уладаў. Калі мэта стаіць бесіць дзеда, каб дзед увесь час кагосьці гандошыў, ну, all right. Ну што, калі у вас такая задача, ну вы агучыце яе, каб все разумелі, што мы любім рэпрэсіі. Калі дзед вар'яцее, ён пачынае больш рэпрэсіраваць, і мы гэтым займаемся. На гэтыя словы адным з першых адрэагаваў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік Светланы Тихановскай у аб'яднаным пераходным кабінеце Павел Латушка. И что же в этих условиях предлагают нам сторонники подхода не провоцировать агрессоров, диктаторов? Я отвечу, что они предлагают смириться, бездействовать и сдаться. Сдать Украину Путину и сдать Беларусь Лукашенко. Что в конечном итоге означает также сдать Беларусь его хозяину Путину. У размове Шрайбмана, Астапені і Сугак ішлося ў тым ліку пра тое, каб не выстаўляць ультыматумаў уладам і не рабіць нечага, што не мае відавочнага эфекту. Мінску таксама ж людзі не глупыя сядзяць. Яны выкладна разумеюць, што большасць санкцый было введзена за вайны. Яно ніколі не будзе знята, пакуль не будзе спынены ўдзел у вайне. І кажуць пра гэта беларускія дэмакратычныя сілы, не кажуць, гэта толькі фон. Што ж тады насамрэч раздражняе улады ў Менску і што трэба зрабіць дэмакратычным сілам, каб Лукашенко умоўна не злаваўся? Па-першае, каб цалкам выключыць некую палітычную актыўнасць, самавыключыцца. Да? Другое, гэта ўсё-такі здаць інфармацыйную прастору. Ну і трэцяе, гэта ўвогуле сысці з грамадскай актыўнасці. Нават калі ўлічваць, што дэмакратычныя сілы не будуць раздражняць дыктатара, а сам Лукашенко захоча наладзіць стасункі з Захадам, ці наважацца ўлады на тое, каб перад будучымі прэзідэнцкімі выбарамі вызваліць палітычных вязняў і спыніць рэпрэсіі. Я думаю, что президентская кампания будет еще более жесткой, без альтернативы, без нават умоўна апозіцыйных кандидатов. И все это будет в атмосфере застрашивания. Тому некие робить широкие жесты умоўна либерального кшталту Лукашенко не будет. Але гэта не значыць, дадае эксперт, што айчыннай апозіцыі не трэба быць гнуткай у пытаннях палітвязняў і шукаць розных шляхоў для іхнага вызвалення. Бо нават Ізраіль вядзе перамовы з тэрарыстычнаю групоўкаю Хамас пра вызваленне закладнікаў. Ну што ж, так выглядае гэта складаная тэма, якая мае як палітычныя, так і маральныя аспекты. І сёння, паводле правілах двубоя, спачатку мы даем па хвіліне кожнаму з удзельнікаў максімальна коротка, стратэгічна выкласці свае меркаванне, сваё стаўленне да гэтай тэмы. Калі ласка, Дмітрый Балкунец, ваша хвіліна.
Но я думаю, что Лукашенко не тот человек, который готов вести какие-то переговоры с своими оппонентами. Он не договороспособен, и он не принимает какую-то альтернативную позицию. Поэтому я полагаю, что те преступления, которые он совершил и в 2020 году, и до этого, они должны быть рано или поздно расследованы и наказаны. Наказаны с точки зрения истории, с точки зрения уголовного права. И в этой ситуации я не вижу никаких оснований и предпосылок для того, чтобы вести какие-либо переговоры с Лукашенко. Он для меня, и я уверен, для абсолютного большинства белорусов, он является врагом и человеком, который развязал в Беларуси гражданскую войну. Реально гражданская война полноценная, и в этой ситуации какие-либо размышления о том, что кто-то должен сдаться, невозможны, когда мы говорим о человеке, который является сегодня начальником концлагеря, в который он превратил Беларусь. Дякую, Дмитрий. Что ж, Виталь, ваши 60 секунд. Звініце найбольшую увагу на то, з чым вы не згодны з Дмітрием его позицией. Я цалкам згодны з пазіцыяй, которую агучыў Дмітрий, але сёння размова не пра гэта. Нашим дэмакратычным сілам трэба менш, можа быць, звяртаць увагу на Лукашенка, а больш на простых грамадзян. Таму што Лукашенка вы сёння зрабіць нічога не можаце. Вы не маеце ніякіх інструментаў, каб змяніць уладу ў Беларусі. А вось дапамагчы простым беларусам, звяртаючыся да еўрапейскага звяза, каб не зачынялі межы, каб гэтыя беларусы, которые сёння змагаюцца ўнутры краіны, которые і так пакутуюць ад рэжыма Лукашенка, каб ім жылось лягчэй, каб яны каб іх не зневажалі на мяжы, калі яны зараз на мяжы адчынены адзін толькі пераход на мяжы Польшы і Беларусі, да, і нашы грамадзяне вымушаны стаяць там па сутках у гэтых чэргах. Ад гэтага не Лукашенко пакутае, ад гэтага пакутаюць беларусы. І большасць санкцый, я сцвярджаю, што 90% так званых санкцый, которые введзены супраць Беларусі, яны працуюць не супраць Лукашенко, яны працуюць супраць простых беларускіх грамадзян. І сёння трэба гэту сітуацыю змяніць. Не жалезныя заслоні паміж беларусамі і еўрапейскім звязам, трэба быць зрабіць галоўным лозунгам для дэмакратычных сілаў, хоць штосьці зрабіць для людзей, каб ім жылось у Беларусі лягчэй. Дякую, Віталь. Што ж, пазіцыі выкладзены, уже ў мяне з'явіліся пытанні, яны натуральныя, і цягам нашай праграмы мы будзем асвятляць ісціну. Віталь, вось вы сказалі, што дэмакратычныя сілы сёння не могуць, канстатавалі аб'ектыўную рэальнасць, не могуць змяніць уладу ў Беларусі, але яны могуць паўплываць на то, каб беларусам неяк жылося лепей. То бок, вы лічыце, што дэмакратычныя сілы могуць паўплываць на рашэнні заходніх урадаў, якія прымаюць рашэнне пра санкцыі? Ці это так, ці это правда? Гэта праўда, таму што дэмакратычныя сілы сёння маюць уплыў, іх слухаюць, і на многіх пляцоўках, там, дзе раней была лукашэнкаўская ўлада, зараз прадстаўляюць дэмакратычныя сілы, аб'яднанні, Коордынацыйная рада, пераходны кабінет, Светлана Ціханаўская. І вельмі важна, што яны гавораць. Потому что сегодня мы можем почуть десятки месседжей. Дурать голову, пробачьте, европейским политикам про пашпарты Новой Беларуси, которые вот уже год про гэта кажуць, яны нядзейсныя просто. Тут вы будете згодныя. Ствараюць, я не ведаю, нейкія медалькі новыя, там, заклікаюць да незразумелых, да санкцый. А як чытаюць еўрапейскія палітыкі гэтыя санкцыі? Санкцыі не вводзяцца супраць рэжыма. Інвестыцыі з боку еўрапейскага звяза за 2023 год у эканоміку Беларусі павялічылись. Затое некаторыя папулісты з еўрапейскага звяза пачалі дыскрымінаваць беларусаў нават у краінах ЕС. Паглядзіце, што сёння кажуць літоўцы. Там публічна некаторыя літоўскія палітыкі зневажаюць беларусаў як нацыю, зачыняюць памежныя пераходы. Пра гэта дэмакратычныя сілы 3 гады маўчалі. Гэта ж праблема ўзнікла не сёння і не ўчора. І калі па-ранейшаму працягваць маўчаць, то тады сітуацыя будзе толькі пагоршвацца. Я хочу сказаць, што я згодны пра тое, што ідзе змаганне за Беларусь. Але вы разумееце, што сёння час новых войн. Ідзе змаганне таксама за розумы, за сэрцы людзей. Расійская федэрацыя, Кремль, яна вядзе гібридную акупацыю нашай краіны. І ў беларусаў толькі два выйсці. Альбо бліжэй да Кремля, Пуціна у абдымку, альбо бліжэй да еўрапейскага звяза. Так давайте дапаможам беларусам змагацца, дапаможам тым, чым сёння Дякую, Віталь. Дадзім Дмітрию адказаць, тым больш я ведаю, што шматкрат вы выказвалі сваю пазіцыю наконт санкцыяў кардынальна процілеглыя. Вы лічыце, што толькі радыкальнае, скажем, патрабаванне тую ж самую на мяжы санкцыяў можа неяк спыніць Лукашенко. Вы прапановваеце вылучыць яму ультыматум. Патлумачце. Так, я згоден цалкам з пазіцыяй, якую тут выказалі.
у тым ліку, што трэба, па-першае, даць магчымасць для грамадзян Беларусі спакойна перасекаць мяжу. Вось адно з патрабаванняў, якое мы таксама перадавалі пасля акцый, якія адбыліся ў Варшаве, адбываюцца ультыматум. Там адзін з пунктаў прапановы гэта таксама спрасціць памежны пераход для грамадзян Беларусі. Не для Лукашенка, а для грамадзян Беларусі, якія сёння маюць нейкія праблемы на мяжы і ўвогуле з візамі. Гэта было дадзена да польскага ўраду. Наконт ультыматума гэта не санкцыя, гэта адзін з механізмаў, якім чынам можна сёння вызваліць палітычных вязняў у Беларусі. І калі б гэта было прынята з боку еўрапейскіх краін і з боку польскага ўрада, то я лічу, што гэта б мера... То канкрэтна, які ультыматум? Ультыматум гэта перакрыць чыгуначны рух для ўсіх цягнікоў, якія едуць транзітам праз Беларусь, Кітай і Расіі. Там няма сёння ніякага пасажырскага руху. Мы таксама прапануем пасажырскі рух, напрыклад, цягнікоў аднавіць, таму што грамадзяне і так там нейкі іншы транспарт выкарыстоўваюць. Але вось наконт грузаў, то гэта мера, якая будзе вельмі балючая для Лукашэнкі. І мы просім і прапануем такую прапанову перадалі ўжо. А для самой Европы она што, будзе прыемная? Европа не вялікую колькасць грузаў у транзітным такім патэнцыяле на ўсход адпраўляе. Большая частка грузаў едзе з Кітая і Расіі праз Беларусі натрапляе на еўрапейскі рынок. І гэта больш балюча будзе для Лукашенка. Дарэчы, гэту прапанову наконт вызвалення палітвязняў прыняць больш такія меры, нейкія такія больш радыкальныя меры. Было пісьмо, якое я кантактаваў з нобелеўскімі лаўрэатамі, 38 чалавек уже з розных краін нобелеўскіх лаўрэатаў падтрымалі прапанову зварот непасрэдна да кіраўнікоў еўрапейскага звяду, да ўрада Польшы для таго, каб яны прынялі больш дзеючыя меры дзеля вызвалення палітвязняў. Таму што Еўропа, яна свае пытанні вырашае. Вось паглядзіце за мінулы год тут наконт гандлю узгадалі. Экспорт з еўразвязу ў Беларусь аўтамабілей быў на $2,5 мільярда. Гэта ў 10 раз больш, чым 2 гады таму. Можа, яны проста в Расію гэты аўтамабілі? Так, зразумела. Еўропа гэта ведае, дакладна ведае. Калі яны толькі нейкі... Гэта кепска. Но кепска в том, што яны на гэтым гандлі робяць. Гэта дапамагае рэжыму Лукашенка атрымліваць грошы. Якім чынам Можа быць, проста это людзі зарабляюць, ты ж звычайныя беларусы, дапамагае рэжыму Лукашенка альбо Пуціну. Ведаеце, я згодны з вами наконт таго, што трэба ставіць ультыматумы. Вось калі б еўрапейскі звяз меў палітычную волю, хацеў бы падтрымаць простых беларусаў, можна было б сказаць, мы спыняем транзіт тавараў. Тавараў, не вось беларусаў. Яны гэтага не робяць. Але вот тут ведаеце, важныя нюансы. Калі дэмакратычныя сілы кажуць агульна, вядзіце санкцыі, то проста, еўрапейскія палітыкі дзеля таго, каб не было балюча еўрапейскаму бізнесу, яны супраць каго вводзяць санкцыі? Закрываюць чарговы пераход. А Лукашенко не ездит с техниками пассажирскими, для которых ездят простые люди. Закрыли пераход, и Лукашенко от гэтага толькі лепш, потому что больше беларусаў застаецца ўнутры краіны. Альбо ён не лётае тымі самолетами, ніколі не лётаў, а карысталіся простыя людзі. Самолеты зараз не лётаюць, паміж Беларусю няма авіазлучэння. І наконт санкцый таксама тут трэба прадумана, потому что ёсць тыя санкцыі, которые дапамагаюць режиму Путіну і режиму Лукашенко захоўвацца. Вось, напрыклад, адна з безглуздых санкцый – это заборона ввоза легковых автомобиляў у Россию на Беларусь. Это я бы назваў гэту санкцыю «падтрымаем кітайскі аўтопром» і дапаможам Пуціну і Лукашенко захаваць валюту ўнутры краіны. Таму што калі вось гэты люксавы аўтамабіль купляе нейкі, я не ведаю, там алігарх ці члены яго сям'і, то яны яны вымушаны вывозяць валюту з Расіі ці з Беларусі і в еўрапейскі звяз. Ад гэтага эканоміцы Расіі будзе горш. Вось трэба прадуманыя санкцыі. І трэба, конечно, тут вот я в чым з вами згодны, што трэба палітычная воля. Але для таго, каб гэтыя санкцыі не закраналі простых беларусаў, дзеля таго, каб не атрымлівалася так, што мы кажам папулістскія лозунгі, вось пра вялікія рэчы, пра змаганне з Лукашенка, ад гэтага потым простыя людзі пакутаюць, дзеля гэтага свой месседж трэба даводзіць дакладна. І на першае месца ўсё ж такі ставіць інтарэсы людзей. І сёння я б так сказаў, што лепш казаць пра падтрымку беларусаў, пра 3 інструменты, которые еўрапейскі звяз мае для таго, каб беларусаў падтрымаць, а іх не шмат. Дайце беларускім студэнтам вучыцца в еўразвязе, бо калі яны туды не паедуць, яны пойдуць у Крэмль вучыцца. Нам гэта трэба. Дайце магчымасць візы атрымліваць і вандраваць в еўрапейскім звязе. Зараз студэнтаў на захадзе беларускіх больш, чым Расія. Так, але ствараюцца перапоны. Чэхія, напрыклад, дагэтуль не дае студэнтам беларускім візы.
нават калі яны паступілі в чэшскія вузы, там ёсць пэўныя катэгорыі даюць візы, але в прынцыпе большасці студэнтаў з гэтым праблема. В другім раунде двубою давайте паговорым не толькі пра віну захада, але і менавіта пра беларускія дэмакратычныя сілы. Сёння пра тое, ці варта адмяняць санкцыі, ці трэба злаваць дзеда, спрачаюцца Дмітрый Блуканец і Віталій Рымашэўскі. Віталь, трошкі мяне вось, ну не то што кранае, а калі вас чую гэты выраз дэмакратычнай сілы, вы нібыта сябе аддзяляеце. Ну вы ж таксама бываеце на сустрэчах з заходнімі палітыкамі. Што вы ім там гаворыце? Ваша пазіцыя адрозніваецца ад палітыкі, ну, умоўна скажам, Ціханаўскай? Так, адрозніваецца. І я спрачаўся, у тым ліку з Святланай Ціханаўскай, калі яна казала, што беларусы там 1,5 гады таму, што беларусы не маюць праблем з візамі. То есть, ну, в прынцыпе, разрыў дэмакратычных сіл з беларусамі, ён вельмі вялікі, ён расце, таму што дэмакратычныя сілы, на жаль, не залежаць ад простых беларусаў. Ну, хіба можа быць выбары в КР, штосьці зменяцца, але на сённяшні дзень беларусы, нават простыя актывісты, не ўплываюць, бо яны не абіраюць гэтых лідераў. Ну, калісьці была абрана Святлана Ціханаўская, як наш элект-прэзідэнт, ствараліся дэмакратычныя рухі, грамадскія арганізацыі, але сёння яны ўсё больш і больш трацяць сувязь з беларусамі, асабліва з тымі, которые знаходзяцца ўнутры краіны. Гэта праўда. І калі я кажу пра дэмакратычныя сілы, я сябе не аддзяляю ад іх. Я сёння прапаную усім дэмакратычным сілам без выключэння і з Міцеру, і з офісе Святланы Ціханаўскай, і каардынацыйнай радзе гэты слоган узяць на ўзбраенне, не жалезныя заслоні паміж простымі беларусамі і еўрапейскім звязам. Гэта павінен быць супольны лозунг. Не лозунг Віталя Рымашэўскага, нашай каманды, але супольны лозунг. То па сутнасці гэта адчыненая працягнутая рука. Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне. Гэта таксама вядомы нашым гледачам палітолог Павел Усаў. Што б не рабіла беларуская апазіцыя, лічыць ён, якую б тактыку яна не абрала, рэжым Лукашэнкі будзе працягваць рэпрэсіўную палітыку. Менавіта ў сваім каментары так Павел Усаў патлумачыў, чаму заклік не дражніць дзеда, на ягоную думку, не мае сэнсу. Лукашенко не спыніцца, не гледзячы ні на што, якія б захады не рабіла апазіцыя, незалежна ад таго, ці яна заклікае да большых санкцыяў, ці заклікае да таго, каб прыпаўсці ў Беларусь на каленях і пацалаваць боты Лукашенка. Гэта ніяк ужо не зменіць характару рэжыму. Рэжым набыў інстытуцыянальныя таталітарныя аспекты, характар, які накіраваны на тое, каб знішчыць якую заўгодна апазіцыю ідэалагічную, палітычную, ці нават такую псіхалагічную альтэрнатыву, якая існавала ў Беларусі. То бок мэта зачысціць усю прастору сацыяльна-палітычную Беларусі, і адлігі не будзе. Я цалкам згодзін з Паўлам. Вось, і таксама я лічу, што Лукашенко не спыніць свае рэпрэсіі. І я таксама лічу, што трэба падтрымліваць студэнтаў. Калі там некалькі год таму у меня еўрапейскія дыпламаты пыталі, што трэба зрабіць, я ім сказаў, што грошы, калі якія у вас ёсць, аддайце на тое, каб беларускія студэнты маглі вучыцца ў лепшых універсітэтах. Калі б яны кожны год падтрымлівалі там 5, 10, 15 тысяч чалавек студэнтаў з Беларусі і давалі... Пытанне, нехто задаць пытанне, то чым это дапаможа змагацца з Лукашэнкам? Гэта дапаможа ментальна змяніць сітуацыю ў Беларусі. Гэта будзе такі вельмі моцны ўплыў на грамадства, таму што праз студэнтаў, праз моладзь праходзіць таксама маштабная дэмакратызацыя краіны. Нават тыя працэсы, якія былі ў 2020 годзе, яны адбыліся дзякуючы вось гэтым змяненням, якія адбыліся там праз пакаленне, якое застала Савецкі Саюз, якое ніколі не жыло ў савецкім перыядзе. Гэта таксама вельмі вялікі выклік. І людзі, якія сёння, напрыклад, пражываюць у Беларусі і там наведваюць нейкія дзяржаўныя навучальныя установы, яны кожны дзень знаходзяцца пад уплывам прапаганды, якая ім прамывае мозг. Калі казаць праўду, з таго, што мы ведаем, што было ў гісторыі Беларусі апошніх 30 гадоў, людзі, якія з'язджалі вучыцца, колькі процент з іх вяртаўся ў Беларусь? Мінімальны. І мы зараз все кажам, што трэба палепшыць жыццё беларусаў. Вот Віталь кажа, даць студэнтам магчымасць выехаць, даць беларусам магчымасць больш ездзіць в Еўропу. Ну, а як это дапаможа, калі мы ставім такую задачу, ці мы не ставім, змагацца з рэжымам? Я вам скажу, як гэта дапаможа. Давайте. Па-першае, все беларусы не з'едуць. Большасць беларусаў, конечно, застанецца ўнутры краіны. Але не трэба забываць, што тых на аднаго з'ехаўшага чалавека застаецца там як мінімум 10 яго сваякоў, знаёмых, которые знаходзяцца
знаходзіцца ў Беларусі. Вось калі мы не выбудоўваем гэту мяжу паміж Еўразвязам і Беларусі, то магчыма камунікацыя. І это уплыў тых людзей, которые реально ведаюць, як жыве Захад. Я таксама ведаю шмат студэнтаў, которые ведаюць, вучацца сёння, нават выкладаюць былыя студэнты ў Сарбоне і маюць бацькоў, сваякоў, сяброў, которые засталіся ў Беларусі. Яны распавядаюць ім пра тое, што рэальна адбываецца. І тыя, хто засталіся ў Беларусі, яны маюць магчымасць прыязджаць і самі глядзець на свае вочы. І гэта вельмі моцна ўплывае. Гэта руйнуе ўсю лукашэнкаўскую і расійскую, крэмлёўскую прапаганду. Тое, што яны кажуць пра Захад, людзі могуць пераканацца на свае вочы, што гэта не так. Таму гэта сувязь паміж тымі беларусамі, которые з'язджаюць, нават вядуць свой бізнес, і тымі, которые застаюцца, яна заўсёды будзе, і яе трэба мацаваць. Это першае. Другое. Я таксама згодны са Спадрамусавым цалкам. Лозунг «Не злаваць деда» — это поўная безглуздзіца. Таму што я прапаную іншы лозунг – не зважаць на дзеда. Хопіць фокусавацца на Лукашенко. Звярніце, калі ласка, увагу на беларусаў. Давайте разам падумаем, што мы реально можам зрабіць для беларусаў. Таму што все бесконца кажуць пра Лукашенко і нічога не могуць з ім зрабіць. Там, разумееце, гэта папулістскія лозунгі трэба сканчаць. Ён кіруе краінай, де-факто. Вот есть такая асаблівасць, якая прымушае пра яго гаварыць. Ён кіруе краінай, але змены ў Беларусі надыдуць. Калі беларускі народ знойдзе ў сябе патэнцыял на чарговую рэвалюцыю, на паўстанне, яно непазбежна прыйдзе. І я перакананы, што як у 2020 годзе гэта паўстанне падтрымаюць шмат людзей, которые сёння знаходзяцца ва ўладзе. Таму што мы бачылі, што было ў 2020 годзе, нават міліцыя там вагалася на месцах. І мы бачылі, гэты час прыйдзе, давайте яго разам набліжаць. На вуліцах 2020 года атрымаліся, як многія сацыолагі, палітолагі кажуць, выніку таго, што пэўны час была все-таки так званая умоўная, але все-таки існуючая лібералізацыя з 2015 года. Зараз ва ўмовах абсалютных рэпрэсіяў як можа нарадзіцца патэнцыйна гэты пратэст? Ну, пратэст, мне здаецца, у умовах, якія сёння склаліся ў Беларусі, вельмі цяжка прагназаваць, што адбудзецца, але той палітычны транзіт, які ў Беларусі адбываецца, ён адбываецца. І я думаю, што гэта, магчыма, прывядзе да нейкай сітуацыі, калі Лукашенко пакіне сваю пасаду, і мне здаецца, ўсё ж такі два крэсла ён займаць не будзе. Таму калі мы глядзім на, ось, напрыклад, у красавіку 25-го будзе паседжанне ВНС. Запомніце гэты твіт, мы запомнім. Я ось на апошняй перадаче вам казаў, што ёсць тры там варыянты было, розныя сцэнары, да? Розныя там даты, калі ён можа правесці прэзідэнцкія выбары. Ось. І я лічу, што, магчыма, гэта будзе ці увосень прэзідэнцкія выбары, ці ў наступным годзе. Але я ўсё ж такі думаю, што Лукашенко не будзе ў іх прымаць удзел, таму што яму не дазволяць тыя людзі, якім ён сёння падпарадкоўваецца, каб ён займаў две пасады адначасова. Таму гэта таксама можа быць сітуацыя нейкіх палітычных зменаў, але не праз вуліцу, а нейкімі іншымі механізмамі. Што ж, пазіцыі вызначаны, пазіцыі адрозніваюцца ў нечым, і ў трэцім раўндзе ўдзельнікі дыскусіі зададуць адзін аднаму пытанні. Я подумаю над пытаннем. Дмітрий, што бы спыталі у Віталя вот пасля яго такіх палымяных прамоваў? Віталій, як вы ставіцеся да таго, каб быў нейкі створаны міжнародны трыбунал, да таго, каб правесці да адказнасці Лукашенка? Мне гэтая тэма не вельмі цікава, потому что я не веру ў магчымасці этого міжнароднага трыбунала. Лукашенко мусіць быць асуджаны беларускім судом. І вось тады, пасля таго, як мы, беларусы, дэмакратычныя сілы прыйдуць да ўлады, то ўсе людзі, которые неслі адказнасць за рэпрэсію ў Беларусі, павінны быць пакараны по беларускім законе. А міжнародны трыбунал сёння гэта прыгожыя словы, за которым не стаіць рэальных механізмаў, каб асудзіць тых людзей, которые адказныя за рэпрэсіі. Вось тое, што трэба рабіць, і тое, чым займаюцца многія грамадскія арганізацыі, это назапашваюць і збіраюць звесткі. Збіраюць звесткі пра тых людзей, хто адказны за рэпрэсіі, хто рэпрэсаваў. Яны дакладна гэтыя звесткі спатрэбяцца, і гэтыя архівы, конечно, спатрэбяцца. Нам тое, што нам сёння трэба рабіць, это падтрымліваць патэнцыял беларускага народа, каб ён зрынуў, змяніў любымі метадамі. Давайте не будем гадаць, якім чынам адбудзецца змена ўлады. Адназначна, што трэба рабіць, это падтрымліваць патэнцыял беларусаў да змагання, да таго, каб яны маглі Лукашэнку зрынуць, каб яны маглі ўрэшце дасягнуць дэмакратыю ў Беларусі. А змены залежаць, пагадзіцеся, не ад тых, хто з'ехаў, у першую чаргу ад тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Наша з вами задача ім дапамагаць тым, чым можам. Віталій, ваше пытанне Дмітрию Блакунцу. Зміцер, ці згодны вы з тым, што вось гэты лозунг не жалезнай заслоне паміж простымі беларусамі, паміж беларускім грамадствам і еўрапейскім звязам павінен быць адным з галоўным лозунгам для дэмакратычных сіл?
цалкам падтрымліваю. Я лічу, што гэта не проста лозунг, гэта павінна быць дзеянне. Вось калі еўрапейскі звяз робіць нейкія там прапановы наконт там нейкія грошы абяцае 3 мільярды пасля змены Лукашенка, то гэта нейкія абяцанкі. А вось мне здаецца, каб яны, напрыклад, зрабілі безвізавы рэжым ці нейкі спрошчаны парадак візітаў еўрапейскія краіны, гэта была рэальная дапамога, каб гэты бар'ер не адбыўся. Таму што калі мы паглядзім гісторыю пасля другой светнай вайны, то Савецкі Саюз гэты заслон пабудаваў з захадам, у тым ліку і БССР з'яўлялася на гэтай мяжы з захадам, і людзі амаль што там некалькі дзесяцігоддзяў, 3, 4, 5 дзесяцігоддзяў знаходзіліся ў ізаляцыі. Яны не маглі нават з'ездзіць да сваіх сваякоў, якія там пасля другой светнай вайны аказались па розныя такія стороны мяжы. Але я лічу, што гэта трэба так змяняць, і санкцыі, я цалкам таксама згодзін з Віталём, што санкцыі, якія былі ўведзены супраць Беларусі, яны не супраць Лукашенка працуюць, яны працуюць супраць насельніцтва, напрыклад, там нават банкаўскія карткі ці іншыя нейкія там сервісы, якія Беларусі не могуць сёння выкарыстоўваць, дзякуючы вось той палітыкі санкцыйнай, якая была введзена. А сям'я Лукашенка, напрыклад, мы бачым, што яна спакойна лётае па свету, яны там нават... Ну, только в пэўную частку свету. Мы не ведаем, магчыма, яны могуць іншыя паспарты зрабіць і паехаць у Швейцарыю. Мы не ведаем гэта дакладна сёння. С приклеенными усами? Ну, дакумент нейкі іншы могуць зрабіць. Таму гэта такая гісторыя грошай. Вось. І мне здаецца, што так, трэба, каб гэты занавес не адбыўся. І вельмі важную ролю ў гэтым, мне здаецца, павінна адыгрываць медыа. Я все-таки хотел бы, каб мы трошки вернулись до этой темы не злить деда, бо и Остапеня, и Шрайбман даволі падрабязна в розных эфирах, в розных СМИ тлумачылі. Ну, каб вот это не ператварылось толькі ў мем, а канкрэтна тлумачылі сваю ідэю, што ну, не рабіць тое, што можа выклікаць рэпрэсія без всякіх вынікаў, не рабіць нейкія дзеянні эфектныя, але малаэфектыўныя. І тут узнікае сапраўды пытанне, якое задаюць там і Евусов, і Казакевич, шановныя палітолагі, таму ж там Шрайбману, а што тады ввогуле можна рабіць, каб не зліць дзеда? Нічога не рабіць. Нічога не магчыма, то бок забыць на это. Ну, я не ведаю, але іхняя ідэя, што можа быць все-таки ёсць, напрыклад, Шрайбман прапануе адмяніць санкцыі супраць Белавія. Вы таксама кажаце пра сёння пра адмену некаторых санкцыяў, але пры гэтым все-таки, значит, трэба выходзіць на нейкія размовы з уладай. Варта ці не варта? Дзеля хаця б тых жа палітычных вязняў, што мы не раз абмяркоўвалі ў нашай студыі. Варта паступіцца нейкімі прынцыпамі? Гэта ж уже было. Там у 21-м годзе Вечорка нейкія размовы, перамовы вёл. Але яны нічым не скончыліся. Ну, а можа, это не значит, што не скончыцца іншае. То бок, у меня пытанне да вас канцэптуальнае. Ці толькі мовай ультыматума, ці спрабаваць выйсці на нейкія перамовы з уладай? Перамовы, калі мы разглядаем некую канцэпцыю некага круглага стала, у якім прымаюць удзел розныя палітычныя сілы, гэта была, мне здаецца, вельмі добрая сітуацыя, якая правяла да кансалідацыі грамадства не вакол Лукашенка, а вакол Беларусі. Гэта вельмі важна. Але сёння той чалавек, які знаходзіцца ва ўладзе, ён да гэтага ніколі на гэта не пойдзе. Але я думаю, у меня есть такая надзея, што калі Лукашенка сыдзе з улады не па сваёй волі, то, магчыма, гэта будзе нейкая магчымасць для вось такога нацыянальнага круглага стола. Віталь, ваша версія, ці трэба толькі ціск, ці магчымасць как-то штосьці там намікаць, прапановаць, хаця бы дзеля вызвалення палітвязняў? Но трэба выкарыстоўваць розныя метады для таго, каб дасягаць мэты. Вось наша сённяшняя мэта, як я сказаў, падтрымліваць простых беларусаў, не даць збудаваць гэты жалезны мур і дамагацца вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсій. Тут працуюць і перамовы, а дзеля таго, каб той бок пайшоў на перамовы, дзеля гэтага трэба быць моцнымі. Ну вот спадар Зміцер слушна, напрыклад, прапанаваў слушны механізм. Калі заўтра еўрапейскі звяз і краіны захада сказалі, што калі не выпускаюць з палітвязні, то мы спыняем транзіт, увага, транзіт тавараў, не транзіт людзей праз мяжу. То я перакананы, што паслязаўтра, пасля гэтай заявы, большасць палітычных вязняў выйшла бы на свабоду. Добра, давайте ставіць гэтыя мэты і дамагацца, дасягаць. Калі так все проста, чаму это захад не робіць? Палітычнай волі няма. Волі на што? Чого яны баяцца? Чаго-то баяцца, грошы таксама вельмі важную ролю граюць. Па-першае, няма палітычнай волі, ёсць вялікі лозунг і бізнеса, і ёсць, давайте не забываць, што ёсць уплыў Расійскай Федэрацыі, тут ёсць цэлыя палітычныя сілы, праворадыкальныя, леварадыкальныя, которые купляюцца, і ёсць звесткі, што фінансуюцца, там, Ле-Пен, крайне правыя ў Францыі, ва многіх іншых краінах фінансуюцца Кремлёй. Гэта першае. Яны ўплывовыя. У некаторых краінах, давайте узгадаем Венгрыю і Орбана, да, который лабіюе на проста інтарэсы сёння
направляе. Ну, выключны выпадак. На жаль, да, выключны выпадак, але падобныя сілы все больш і больш набіраюць вагу ў іншых краінах. Вось паглядзім, што адбудзецца пасля выбораў у Еўрапарламент гэтых. Это першая частка праблемы. Другая частка праблемы, што дэмакратычныя сілы не выступаюць з адзіным месседжам і пасланнем. Любы міжнародны дзеяч, любы дэмакратычны палітык, ён ведае, што дзеля таго, каб цябе пачулі, ты павінен казаць, ну, 2-3 максімум рэчы, вось самае важнае для тваёй краіны і прапаноўваць механізм. Ну, вот як, напрыклад, да, механізм вызвалення палітвязняў, калі рэжым Лукашэнкі не вызваляе палітвязняў, закрываюцца гэтыя межы. Але гэта ўсе палітычныя падтрымліваюць. Гэта павінны казаць, а не просто падтрымліваць. Таму што калі прыязджаюць дэмакратычныя сілы на высокім узроўні сустракаюцца і ў Кангрэсе Злучаных Штатах, і ў Брюсселі, кажуцца дзесяткі лозунгаў, дзесяткі месседжаў. І сярод гэтых вось дзесяткаў прапаноў, а можа быць нават і сотняў, складана пачуць і выдзеліць галоўную. Таму, Віталь, давай далей. Я просто хочу скончыць. Таму еўрапейскія палітыкі глядзяць, вось ёсць вось гэты ліст спіса, зрабіце тое, сёе. Яны бяруць самае простае знізу і што робяць? І зачыняюць межы для простых беларусаў. Вось гэта мы павінны, ну, гэта ад нас залежыць, правда, каб гэта выправіць. Давай на гэта працаваць. Трэба просто, па-вашаму, менш пунктаў, але самыя такія важныя. Не 100 пунктаў, я вы кажуць, хаця не ведаю, хіба ёсць там 100 пунктаў, а сканцэнтравацца на 2-3, так? Конечно. И это абсолютно, ну, то, что я кажу, як 2x4 для міжнароднай палітыцы, это ведаюць усе, вось хто за і усе, любы чалавек. Добра, і па-вашаму, чаму той же, ну, офіс Ціхановскай, который на сёння прадстаўляе дэмакратычныя сілы на афіцыйным узроўні, гэта не робіць? Давайте на наступным двубоі зададзім гэта пытанне прадстаўніку офісу Ціхановскай. Не так яны любяць хадзіць, але ваша версія, вы так часам крытыкуеце Ціхановскую, ну, офіс Ціхановскай ў шырокім сэнсе. Чаму вот гэтую ідэю, как бы афіцыйна, ну, не то, што не падтрымліваюць, а так актыўна не прасоўваюць, як вы бы хацелі, вашу ідэю з ультыматумам? Ну, я лічу, што гэта ідэя, якая можа спрацаваць і цалкам спрацаваць, таму што там я за апошні там год, і не толькі я гэту тэму абмяркоўваў з вельмі многімі там экспертамі і дыпламатамі еўрапейскімі, яны казалі вельмі слушная прапанова, вось і яны лічаць, што трэба больш актыўна ее прасоўваць на еўрапейскім рынке з еўрапейскімі палітыкамі абмяркоўваючы. Чаму офіс гэта не падтрымлівае, не ведаю, магчыма, там няма грошай, вось, магчыма, некая іншая прычына. Я не ведаю, трэба спытаць. Можа быць шмат іншых ідэй, напрыклад, пашпарты новай Беларусі. Ну, магчыма, ёсць нейкія ідэі, якія не патрабуюць нейкіх больш такіх радыкальных мераў. Але я дадам, што мне здаецца, Ціхановская, я там бачу нейкія публікацыі, яна пра гэта казала пазітыўна, яна гэта падтрымлівала. Вось, таму я тут не бачу нейкіх... Просто ёсць, мы заўсёды клініш прапановваем, думаем, што гэта выкліча толькі, ну, нейкія станоўчыя, абавязковы там рэакцыю і, ну, скажем, вынік. Але калі прыняць вот гэтую ідэю ультыматума, паглядзець на яе з іншага боку, можа быць, Лукашенко не прыме, як вы лічыце, наступны ж дзень, як вы заяўляеце публіцыстычна выпусціць іх палітвязняў, не вельмі верыцца, а наадварот, азлобіцца і яшчэ больш пасадзіць новых. Ну, мы пролічвалі ўсе хады яго і не знайшлі, як ён можа адрэагаваць. Ну, пан Шпаковскі, вот товарищ, который сейчас избран некий там Верховный Совет, или он там в Палату представителей избрали его, он в прошлом году сказал, что будут тогда расстреливать, значит, всех, кого будут на улицах ловить. Ну, то есть, ну, нет ответа у них на этот вопрос, как эту ситуацию можно будет обыграть. Виталий, а вы як лічыце, ну вот мы все кажам пра нейкі такі адказ, который нам здаецца, што Лукашенко дасць, пойдзе на гэты ультыматум, а можа вот наадварот все пойдзе яшчэ большую, ну скажем так, абвастрэнне рэпрэсій? Но то, что мы сегодня кажем про те механизмы, которые могут быть действенные, которые залежат реально от европейского звяза, разумеется. И треба вызначить эти механизмы и отделить зерня от плевел, от шелупения, от их лозунгов, которые не действенные, а являются только популистскими и наносят шкоду белорусскому громадству. То, что Зміцер прапановывает, это может быть одним с действенным уздеянием на режим Лукашенко. И я хочу зауважить, что коли подобная ситуация была за миграционным кризисом, когда Европейский Союз пригрозил припынить транзит товаров, такое уже было. Год тому Европейский Союз, трохи большего, да, пригрозил Лукашенко припынить транзит товаров. И, ну, сябра великий Лукашенко, либо куратор с Китая,
паразмаўляў, і поток імігрантаў спыніўся, тому што вось гэтыя меры яны будуць біць і па Кітаю у тым ліку. І, конечно, гэтыя меры будуць біць па еўрапейскім бізнесе. Таму для еўрапейцаў гэта балюча. Чаму дэмакратычныя сілы не падымаюць яшчэ вось такія, можа быць, балючыя пытанні? Таму што, на мою думку, іх складана прасоўваць. Для гэтага трэба ўступаць спрэчкі з тымі палітыкамі, которые сёння прымаюць з літоўцамі, там, ці, можа быць, часткай эстаблішмента іншых краін, да, палітычнага. І трэба будзе спрачацца, а з іншага боку, вось все імігранцкія палітычныя сілы залежаць ад урадаў гэтых краін. І прасцей не спрачацца, а сыходзяцца на нейкіх там плетуценных рэчаў, прасцей казаць там пра, я не ведаю, пра тыя рэчы, которые далёкія ад вот праблем простых беларусаў і которые не расстраиваюць еўрапейскіх партнёраў. А так не можа быць. Бо сёння, я скажу больш, што сёння ж праблема не толькі з беларусамі, которые жывуць унутры краіны, да, вось з іх падтрымкай. Сёння праблема ў беларускай дыяспары. Таму што ўсё больш і больш краін, урадаў краін дыскрымінуюць яўна беларусаў. Беларусафобным урадам з'яўляецца ўрад Чэхіі, таму што ён папрымаў найбольшую колькасць сёння, найбольшую колькасць санкцый у дачыненні да беларусаў, которые у тым ліку жывуць у Чэхіі, альбо ўрад Літвы. Это по факце. А што мы бачым ад дэмакратычных сіл? Прадстаўнік от офіса Святланы Ціхановскай, я недавно с этой прадстаўніцай меў дыскусію, она кажа, што не, у Чэхіі ўлады цудоўныя, яны ўсё робяць класна, таму што яны нас падтрымліваюць. Прабачце, каго вас? Ну, может быть, у ее Прадстаўніка офіса, окей, да, ёсць свае аргументы. Но тут же, якія могуць быць аргументы, калі ёсць факты? То, што Чэхія увяла санкцыі супраць беларусаў на ўзроўні санкцыі супраць расіян. І то, што не выдаюць беларускім студэнтам, большасці беларускім студэнтам візы, тым студэнтам, нават, которые паступілі ў чэшскія вузы. Это факты. Ну, вось, дарэчы, і гэты аспект, які мы так атрымалася яшчэ не закранулі, што любая размова пра нейкую адмену санкцыяў там нават супраць там беларускага народу, яна таксама забываем, што это звязана з Расіяй. І многія заходнія краіны менавіта прымаюць санкцыі да беларусаў у звязку аднолькавай з расейцамі. Таеш, вот то ставіў Шрайбан пытанне адмяніць санкцыі супраць Белавія. Яму адказ кажуць, што тады проста расейцы праз Белавія будуць летаць Еўропу, а Еўропа гэта не хоча. І гэта нереалістычна. Як вот на этот аргумент, что многие санкции супраць белорусов просто вынік войны сённяшняй России супраць Украины? Ну, санкции вообще, которые они против России введены, они тоже неэффективны, как это видно по экономике. Если посмотреть там все внутренние показатели российского там экспорта, импорта, внутреннего производства, все, что там происходит, это показывает, что это никак не повлияло на то, что сейчас происходит, и никак не остановило войну. В том числе благодаря политике Европейского Союза и других стран, которые торгуют с Россией только через другие страны. Логистические цепочки просто увеличились плечо, поставки грузов, а те же самые товары, как ехали из Европы. Среднеазиатские? Ну, например, да, или там нашли не рынки китайские, индийские и так далее. Это не привело к остановке войны, к сожалению. И в отношении Беларуси санкций, конечно, меньше введено, вот, но я здесь не соглашусь, что нужно открывать там Белавия, небо, потому что это приведет к тому, что Минск превратится в большой международный хаб, через который будет там не миллион пролетать, а 10 миллионов пассажиров, они все будут из Москвы и Петербурга лететь транзитом в европейские страны. Это даст деньги Лукашенко. Он получит огромные деньги. И он будет плевать тогда на все эти санкции, на все эти вот какие-то обвинения в его адрес, потому что он будет чувствовать, что им пользуются. Поэтому я, когда говорю про историю перекрытия границы для товаров, я понимаю, насколько это уязвимая история для Лукашенко. Более того, есть решение июня прошлого года было принято со стороны Международной организации труда о том, что страны могут принимать любые меры в отношении Беларуси из-за того, что там находится в тюрьмах лидер рабочего движения и так далее. Это 33-й параграф устава МОД. Второй раз в истории был применен. Но его до сих пор никто не применил. Почему? Потому что, подчеркиваю, есть отдельные национальные какие-то бизнес-интересы стран. Но если эту тему не прокачивать, если ее не обсуждать, ничего не будет. Если бы Зеленский не просил каждый раз дайте помощь, ничего бы не давали. Сидели бы и каждый свою политику качал. Саш, ну у нас застались 2 хвилины, и традиционно секунд по 30-40 на завершальное слово, альбо то, что не поспели сказать. Виталь, ваш час. Я перакананы, што сёння паменш трэба казаць, зважаць і гадаць пра тое, што зробіць альбо не зробіць Лукашенко, таму што яго час сыходзіць і непазбежна сыдзе. Пабольш трэба звяртаць увагу на тое, як мы можам падтрымаць беларусаў, каб ім унутры краіны жылось лягчэй. Пабольш трэба звяртаць увагу на дзейсныя механізмы, которые у нас ёсць, якім чынам мы можам вызваліць палітвязняў. Гэта рэалістычныя мэты, і іх трэба дабівацца. Не баяцца сварак часам з еўрапейскімі палітыкамі. І лозунг
не жалезнай заслоне паміж простымі беларусамі і еўрапейскім звязам зрабіць адным з галоўных прыярытэтаў дзейнасці ўсіх дэмакратычных сіл. Я да гэтага заклікаю, я перакананы, што гэта дзейсны метад, который дапаможа беларусам змагацца і з кремлёўскай агрэсіяй і знаходзіць больш сілы для змагання з Лукашенком. Дмитрий Виталий вам покинул секунд 20, не больше. Добро. В ближайшие месяцы, возможно, в Беларуси произойдет политический транзит с уходом Александра Лукашенко. Возможно, это дает некую надежду, но я полагаю, что все-таки, как бы мы там ни смотрели на ситуацию, которую он себе планирует или кто-то за него планирует, надо оставаться человеками и делать любые действия, которые будут приводить к демонтажу режима Лукашенко. Што ж, дзякуй. Сёння ў двубоі былі Дмітрый Балкунец і Віталій Рымашэўскі. Гэта был двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары. Вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Як заўсёды кажу на заканчэнне, заставайцеся з Белсатам.